Вітаю вас усіх, сябры, на канале Рудзі. Мой любимый глядач, ты напэўна падумаў, ну зараз дзед будзе нам распавядаць пра сусвет Індыяны Джонса, гісторыю, адкуль растуць ногі гульні. Але вы не угадалі, бо калі вы не ведаеце, хто такі Індыяна Джонс, то ці вы жывеце на востраве ўжо гадоў 40, ці яшчэ не зрабілі дамашку, а палезлі да дарослых дядзяў і цёцяў у інтэрнэты. Прама тут і зараз будзе адбывацца сеанс адначасовага звядзення олдскул ва ўсіх нас. Вядома, усім Bethesda год таму сказала: мы робім гульню пра Індыяну Джонса, і будь я пракляты, калі хоць хто-небудзь паверыў, што ў іх выйдзе нешта людскае. Потым мне стала зразумела, што не зусім бяседка, а робяць усё ж шведская кантора Machine Games, адказная за апошнія вандроўкі бласкавіца па фашысцкай імперыі ў працягах Wolfenstein. Каму як не ім прапанаваць працу над прыгодай, дзе галоўнымі антаганістамі будуць нацысты. Што гульня адразу зрабіла вельмі добра і з першай хвіліны проста вынесла з нагі ўсе сцены, якія аддзяляюць геймера ад выдуманага калісьці сеттынгу. Для затраўкі, азнаямлення, паглыблення і разумення, з чым мы маем справу, нас усяляюць у Індыяну Джонса узору кіно 1981 года. Змяшчаюць у тую самую вядомую пачатковую сцэну з джунглямі, павукамі, залатым ідалам і вялікім каменем, ад якога, вядома, трэба бегчы. Рабята, я быў у захапленні, І ведаеце, я дагэтуль у захапленні ад гульні пасля яе праходжання і не шкадую амаль ні гадзіны, якія я тут правёў. Гэта ўсё не без нюансаў і удакладненняў, пра якія скажу крыху пазней, але агулам, як атрымаў першыя эмоцыі ў першыя гадзіны, так працягваў атрымліваць іх да апошняй хвіліны. Самая важная частка, я гавару не пра геймплэй і нейкія асаблівасці, распрацоўшчыку атрымалася перадаць настолькі трапна і дасканала сусвет Індыяны, іншых персанажаў і настрой франшызы, што было адчуванне прысутнасці ў новай старой частцы кіно. Бо і Харрісон Форд такі малады, і скураны капялюш яшчэ не патрэскаўся ад часу, а пуга так жа малацавата са свістам вылятае і гнутка чапляецца за галіны, выступы і бэлькі. Прыгожая жанчына-кампаньён, ну а як без спраў сардэчных універсітэцкага прафесара, злыя нацысты з цудоўнай акцёрскай ігрой галоўнага антаганіста, гарачыя пяскі пустынь, цёмныя пячоры храмаў і, вядома, змеі. І ўсё разам гэта звязвае па-сапраўднаму заблытаная гісторыя з нагшыбальнымі таямніцамі, сюжэтнымі паваротамі, фантастычнымі сутычкамі, пагонямі і падзеямі. На пачатку Індыяна, як заўсёды, у сваім універсітэце ў ЗША паміж іспытамі і лекцыямі так і чакае якой нагоды, каб зноў скразануць на чарговую авантуру ў найдалейшыя землі ад смаркачоў студэнтаў. І такая нагода не прымушае сябе чакаць. У адну з начэй, калі старая прафесура па старой добрай традыцыі надзёрлася віскара, у мясцовы музей выставу урываецца велізарны незнаёмец і крадзе старажытную статуэтку. Вядома, як сапраўдны вандроўнік, прафесар Джонс, не гледзячы на папярэджванне боса, выпраўляецца па слядах у шлях у Еўропу, каб знайсці злодзея, і тым самым чапляецца за нітачку, якая прывядзе да вялікага клубка падзей. Ватыкан, Сіам, Непал, Гіза і шмат іншых месцаў наведае наш герой па ходзе вандроўкі. Кожная з іх адмалявана з любоўю і адказнасцю. Графічна гульня трымае высокую планку і нейкіх тэхнічных багаў я не заўважаў. Пампаваў гульню сабе седзячы са слабым інтэрнэтам і таму не загрузіў прапанаваныя ў геймпас тэкстуры высокай раздзяляльнасці ажно на 40 гигабайт. Як зразумеў, таму ў мяне іншыя прадметы тыпу карты, нейкіх малюнкаў у кат-сцэнах выглядалі як нешта замыленае з нулявых. Усё астатняе прыгожа і без пытанняў. Да гэтага адзначу моманты з рухавіком, што і персанажы маглі хадзіць па паветры, чапляць тэкстуры і іншыя недасканаласці. Агулам тут сустракаюцца дзіўныя сітуацыі, разумееш, што над самой геймплейнай часткай, NPC, іх паводзінамі, лакацыямі хоць і працавалі добра, у першую чаргу клапаціліся пра яе знешні выгляд і атмасферу. Вось, напрыклад, тут дзядзька, што вошкаецца ў скрыні, заглючыў і нібыта аддаў мне дакумент, які я павінен перадаць іншаму персанажу. Нават у квестах пазначана, што папера ў мяне, але гульня далей не сунецца. Пакуль я не знайшоў, што прадмет проста прыклеіўся да адной з бляшанак, адкуль, дзякуй Богу, мне атрымалася яго забраць. Адсутнасць слотаў захоўвання і аўтаматычныя сейвы паверх папярэдніх могуць згуляць з вамі кепскі жарт, калі запішуць ужо пасля падобнага сур'ёзнага бага. Назад загрузіцца у вас
просто не атрымаецца. А такая паперка ў наступны раз можа не прыклеіцца да бляшанкі, а просто захраснуць у мадэлі іншага прадмета і намёртва спыніць праходжанне. Я, правда, зараз падумаў, можа гэта таму, што я выбраў высокі ўзровень складанасці, а на сярэднім гэтыя слоты ёсць, ну, правяраць гэта я ўжо не буду. Дык а што такое гэты ваш мясцовы геймплэй, спытаеце вы? Нічога выбітнага, беганне, лазанне і гойданне. Простае ўзаемадзеянне з прадметамі, нескладаная баявая сістэма. З першымі ўсё зразумела, адзначу толькі, што ў нас будуць уцягваць у любыя дзеянні, каб вы адчувалі сваё дачыненне. Ключ уторкнуць, адна кнопка, павярнуць, другая, дзверы адчыніць, націсні, шуфлядку дастаць, пацягні, ну і так далей. А вось баёўка амаль сапраўдны сімулятар UFC. У першую чаргу індыяна, хоць і валодае агнястрэльнай зброяй, у кіно любіў часцей лупцаваць ворагаў ці пугай, ці кулакамі, ці чым, што будзе ляжаць побач. Так і тут, рукамі можна нармальна мяхіцца, ухіляемся, можам адштурхнуць ворага, ці контратакаваць пасля ўдалага блоку, і што важна адзначыць, усё зроблена на тым самым паўжартлівым узроўні кіно, дзе гэта выглядае не як гвалт і збіццё з крывёю і смярцямі. Здаецца, што ад удару над галавой нацыста зараз з'явяцца птушкі і зорачкі. Шлемы пацешна адлятаюць, а самі ворагі недарэчна падаюць. Смерці не выглядаюць як смерці, а хутчэй непрытомнасць, нават калі страляць са зброі. Разам з кулакамі можна біць усім, што трапіць пад руку. Палкі, лямпы, бутэлькі, мётлы, рыдлёўкі. Вядома, гэтым больш эфектыўна выбіваць зубы чарговаму здаравяку, чым проста малаціцца. А калі яшчэ і падысці ззаду ціхара, адным моцным ударам можна зламаць мятлу аб карак, затое вырубіць адразу. Таксама дадуць і пастраляць, але я не крытка гэтым усім карыстаўся, бо і падымеш вэрхал на ўсю аколіцу, і зброю нельга ні перазараджаць, ні зацягнуць з сабой, напрыклад, на лесвіцу, яна адразу вываліцца з рук. Такі сітуатыўны інструмент, калі вырашаеш, што ад невялікай перастрэлкі шкоды не будзе. Індыяна цягае з сабой рэвальвер, але я ім, можа, скарыстаўся раз. Болей адыгрываў сапраўднага археолага і на ражон не лез. Часцей за ўсё нас закідаюць на даволі абшырную тэрыторыю з разнастайнымі пунктамі цікавасці. На руках маем карту, з якой нават можна хадзіць без адрыву ад прыгоды, дробязі, з якіх і складваецца паглыблення. У журнале таксама задачы паляпшэння умеласцяў з дапамогай знойдзеных кніг. Так тут выглядае сістэма прапампоўкі. За пункты досведу набываем новы перк з кнігі, напрыклад, тыпу вы наносіце больш пашкоджанні, калі у вас застаецца адно дзяленне здароўя. Самі лакацыі не сягаюць квадратных кіламетраў, але не 3 крокі. У першай вялікай у Ватыкане я спачатку кінуўся паўсюль хадзіць, браць квест, але даволі хутка зразумеў, што пачаў стамляцца. Адкрыты свет, хоць і на невялікай тэрыторыі, для мяне за рэдкім выключэннем нуднае мерапрыемства. Зарабіць усе заданні, каб проста іх зрабіць, мне шкада ўласнага часу. Таму я кінуў, хоць магчыма і цікавыя другарадныя прыгоды, і засяродзіўся на асноўнай гісторыі, аб чым не шкадую. Гульня не забараняе з вінтоўкай пранесціся праз усіх, але на высокім узроўні складанасці гэта можа аказацца не так проста, асабліва калі на гвалт збяжыцца ўвесь нацысцкі лагер. Пад канец ворагі ўзмацняцца, і калі першых можна вырубіць з пары удару кулакоў, напрыканцы кінуцца на салдата з аўтаматам можа стаць фатальнай памылкай, бо аднаго стрэла можа хапіць, каб прыгода скончылася. Вядома, калі рабіць усе квесты, сабраць усе кнігі паляпшэнняў і назбіраць максімальны досвед, надфоткаўшы ўсё, што можна, вы зробіцеся куленепрабівальным з жалезнымі кулакамі, але ж мне хапіла для камфортнага праходжання ўсяго таго, што я назбіраў, ідучы па асноўнай сюжэтнай лініі. А калі ўзяць які сярэдні ці увогуле лёгкі ўзровень, вы, напэўна, проста пройдзеце гульню, не маргнуўшы вокам. Тады матывацыя аблазіць усе закуткі лакацый там, напэўна, мае толькі адно абгрунтаванне – вельмі хочацца. Напрыклад, лакацыя Гіза была адной з самых нудных, і калі б я ўзяўся яшчэ выконваць усе квесты запар, любоў да гульні бы згарэла вельмі хутка. Але ўзяўшы курс на галоўную прыгоду, у мяне не было часу на бязглуздае хаджэнне. Толькі вандроўка, толькі сакрэты і таямніцы. З іх колькасцю тут, вядома, поўны парадак. Мне не хапіла складанасці задач, хоць аўтары і намагаліся зрабіць іх разнастайнымі. Ніводная з іх не стала перашкодай, і трэба там пару хвілін, каб зразумець поўны алгарытм, што і куды ўторкваць. Але гэта не замінае адчуваць сябе героем чарговай серыі кіно, дзе Індыяна Джонс сутыкаецца са старажытнымі сакрэтамі і майстарскі іх вырашае. А месцамі, асабліва ў Ватыкане, усё нагадвала падзеі кнігі «Код да Вінчы».
з таемнымі ордэнамі, рэлігійным падтэкстам і схаванымі папскімі архівамі. Вядома, тут шмат гульнявых умоўнасцяў, якія былі ў кіно, калі мы адчыняем сярэдняй складанасці сакрэт пасярод горада, што ўтойваўся ва ўсіх навачах сотні гадоў, пакуль на яго выпадкова не трапіў прафесар з Амерыкі. Ніхто ж не задаваўся ніколі пытаннямі, а што гэта за палка тырчыць з вялікай скульптуры дракона і што будзе, калі яе павярнуць. Такое даруецца, як і даравалася заўсёды фільмам. Кожнае заглыбленне ў чарговую пячору і старажытны храм для мяне несла мора задавальнення. Запаліўшы факел, ідзеш праз цёмныя калідоры, небяспечныя пасткі, адчуваеш, што ты індыяна Каб яго Джонс на шляху новага адкрыцця. І вядома, не раз будзеце ўцякаць ад вады, пяску і камянёў, якія намагаюцца вас пахаваць навечна пасля чарговай знойдзенай рэліквіі. Паўтаруся, тут ёсць умоўнасці. Дурнаваты, але пры гэтым забаўны ворагі, геймплей у адрыве ад сеттинга можа здацца простым, але ён тут не зусім для птушкі, як гэта часта бывае з гульнямі па франшызе. Тыпу, мы далі вам дэкарацыі вашага любімага кіно. Што вам яшчэ трэба? Ну, збірайце крышталікі, выконвайце якія простыя QTE задачкі і адчапіцеся ад нас. Тут жа распрацоўшчыкі спрабавалі даць больш шырокія магчымасці ў прапанаваных сеттынгам каардынатах. GTA ці Doom ты тут не зробіш. Джонс такі ж, як і ў кіно, вумны, статны дзядзька, але пры гэтым месцамі недарэчны і разяваты. Камічных момантаў тут хапае, яны не ператвараюць усё ў шапіто, а добра разбаўляюць падзеі, каб знізіць градус сур'ёзнасці, які бы нашкодзіў, я лічу, праекту. Пачакайце. Вы же не святар. А халера. Смешныя дракі, недарэчныя падзенні, раптоўныя вартаванні, ну і гэтак далей. Сцэнарысты не раз зробяць фінты вушамі, ад якіх і трохі прыфігеваў. Сапраўдная фантастыка з маштабам, размахам і такімі жа дзіўнымі істотамі. Не буду, вядома, вам спойлерыць, але мы пабываем шмат дзе, паўдзельнічаем у крутых пагонях і заварухах, палётаем на самалётах, пакатаемся на лодках і пакараскаемся па гарах. Усё гэта апранута ў дакладную аўдыёвізуальную стылістыку кіно, што прымушае пасміхацца пры праглядзе кат-сцэны розных сюжэтных сітуацый. Наколькі гэта ўсё сыграе з геймерам, які ніколі не бачыў фільмы, ці кепска да іх ставіцца, паняцця не маю. Але думаю, што будзе складана яго здзівіць усім унутрагульнявым па-за межамі трапных адсылак. Я думаю, шмат хто з вас ведае тыя самыя змены кадраў у зорных войнах. Калі вы ўбачыце яго ў любой гульні па Star Wars, як бы вы да яе не ставіліся, на секунду нешта зварухнецца ўнутры. А калі зверху дадаць, напрыклад, вось такую музычку, упэўнены, адчуваецца, як нешта цёплае разліваецца па вашых жылах. Ну а калі вы з гэтым усім не знаёмы, дык і музыка і пераходы не дапамогуць. Тое ж самае і тут, гледзячы на палову рэчаў, вось такое ж адчуванне. Адна карта пералётаў чаго варта. Музыка, жарты пра змей, капялюш індыяны, свіст пугі, яго рэакцыі недарэчнасці. Ну, як я гаварыў на пачатку, цэлая сцэна з першай часткі кіно, вельмі ўдалы ход, які наладзіць вас на патрэбны настрой, але без базы ў выглядзе кіно гэта ўсё марныя намаганні. Геймплей на Індыяна Джонса і Вялікае кола нічога выбітнага, самы стандартны набор. Візуальна прыгожая з маляўнічымі лакацыямі, шыкоўным саундам і кайфовай ігрой акцёраў. Той жа нямецкі прафесар-антаганіст Фос, харызматычны і цалкам не цьмяны персанаж у гэтым апавяданні. Мы нават убачым самога кампаньо Мусаліні. А вось Джина, гарачая брунетка, акрамя як у ролі спадарожніцы, журналісткі і другога пілота, будзе крыху вам і перашкаджаць, бродзячы побач. Чаму бы не забегчы наперад індыяны у вузкі лаз паміж сценамі і не стаўшы там застопарыць рух, ці закупорыць вентыляцыйную шахту і крыпова выпаўсці адтуль. Цудоўны лёгкі гумар, камедыйныя моманты, маштабныя падзеі і найглыбейшыя сакрэты светабудовы ў не самым высокарангавым узаемадзеянні гульца і гульні. Так што без добрага стаўлення да кіно індыяны і без надзеі ўбачыць прапрацаваны ролевы экшн вы атрымаеце добрую, месцамі камічную, месцамі эксцэнтрычна-фантастычную, месцамі захапляльную, месцамі любоўную і месцамі сумную гісторыю падарожжа на добрых 15 гадзін. Моя павага за даўжыню і разнастайнасць. А яшчэ 2 мінусы. У Беларусі яна недаступна, а па Еўропе каштуе як самалёт. 70 еўра, 300 злотых і амаль 2500 грыўняў.
У чарговы раз кажу дзякуй за існаванне геймпас, можете запісаць мяне ў іх амбасадары, бо гэтыя рабяты добра дапамагаюць эканоміць. Вось набываць за 70 еўра я бы, вядома, падумаў некалькі разоў і дачакаўся добрай зніжкі. Ці купіў геймпас за гэтыя 10 ці колькі там долараў, спакойна адбіўся грошы. Агулам аматарам індыяны раю. Адпусціце чаканні, надзеі на люты геймплей, а проста аддайцеся прыгодзе і лёгкаму вар'яцтву падзей, якімі так славіцца серыя. Стаўлю добрыя 8 ад душы. Парадавалі дзеда. Дзякую усім за ўвагу. Спадзяюся, вам было цікава і вы не пашкадуеце сваіх шыкоўных пальцаў угару і шляхетных каментарыяў. Напэўна, я не адзін ганяў прафесору па пустынях і гарах у хвосты ў грыву. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых канала і ўласны сайт, а за гэта атрымліваеце бязмежную падзяку, ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік, што выходзіць 2 разы на тыдзень. Ну і вядома, запісвайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч.